ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вусны справядлівага будуць разважаць пра мудрасць, і язык яго будзе казаць праўду, закон Бога ў сэрца ягоным. Гэтыя словы антофону на ўваход распачынаем святую імшу, калі касцёл Маці успамінае святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. Пра заступніцтва святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла молімся за нашых памерлых, тых, якія імёны і прозвішчы, і ўсіх памерлых, якія мы маем у нашых сэрцах, памерлых, і таксама за ўсіх тых, якіх мы прадстаўляем у гэтай святой імшы складковай. Молімся за памерлых сям'і Скуба, за Генрыха ў 26-ю гадавіну, за Чэслава ў 29-ю гадавіну, за Ніну ў другім месяцы, за Яніну Шукіловіч у 13-ю гадавіну пасля смерці і памерлых сям'і Бовзан і Шукіловіч, за Ірыну Яблонскую ў 7-ю гадавіну пасля смерці, за Яніну Яблонскую і ўсіх памерлых сям'і Яблонскіх, за Александра Буйніцкага ў 2-ю гадавіну пасля смерці, за Марыю Сківонць у 3-ю гадавіну пасля смерці, з памерлых сям'і Грыневіч, Ян, Міхаліна, сям'і Шиманович, Генуэфа, Мечислав, Аполлонія, Альона Буткевич, Альона, сям'і Куралович, Ігнат Браніслав, Марія Віктор Бражыцкія, Яніна Ордаш, Альберт Юхевич у 12-ю гадавіну пасля смерці, Павел Лаўроў у 13-ю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Лаўровых, Руслан Наўрузаў і памерлых сям'і Барткевич, Пятрович, Рабцевич, Цюлькевич, Богданович і за Алену Мінкевич, за Мар'яна Клінцевича у 1,5 года пасля смерці, за Розу Уладзіміра Гайдукевича, за Зянона Тересу Жаброўскіх, за Зыгмунта Бразоўскага ў 25-ю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Бразоўскіх, за Яна Жвірблю ў 2-ю гадавіну пасля смерці, за Галіну, Олега, Казіміра, Сергея, сям'і Жвірбля, за Леоніда Барасевича, за Вероніку Барташевич, Тадеуш, Станіслав, Ірина Ванда, сям'і Пяркоўскіх, Піцюлевич, Буйніцкіх, Буйко, Міцко, Тадеуш Браўкоўскі, Александр Бурачэўскі, усіх памерлых сям'і Бурачэўскіх, Качан, Сакалоўскіх, Анна 10-я гадавіна пасля смерці, Эдвард, сям'і Фалевіч, Марыя Генрых Ліпчанскіх, Яніна Бовзан у 2-ім месяцы пасля смерці, Уладзіслаў і Марыя Завадскія, сям'і Бовзан і Авгуль, Ядвіга, Георгій, Талалаевы, Зянон Багушевич, усіх памерлых сям'і Гіруць, Багушевич, Куралович, Атарашкевич, Станіслава Коўзан, Леонард у 25-ю гадавіну пасля смерці, Ядвіга у 27-ю гадавіну пасля смерці, за Віктора, сям'і Кухарэвіч, сям'і Міцкевич, Аўчаренка, Акшэнцавых, Гарбачовых, Маторовых, Беленіца, Елизавета Мікуцка, сям'і Бальцевич, Пальміра, Вацлаў, Ядвіга, Гутарович, Уладзімір і Уладзіслаў Гіруць, Анна Грабоўская, Антон, усіх памерлых сям'і Гіруцяў, Віктор Федарович, Мар'ян Гарадзецкі і ўсіх памерлых сям'і Гарадзецкіх, выпрошваючы для нашых змарлых Божай міласэрнасці і вечнага шчасця ў небе. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся ўсе грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую,
заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас до жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Божа, крыніца ўсялякай мудрасці, Ты ўчыніў Тамаша Аквінскага вялікім у святасці і даў яму глыбокае пазнанне праўдай веры. Просім Цябе, свяці наш розум, каб мы спасіглі яго навуку, і умацуй нашу волю, каб мы наследовали яго цноты. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живі во владарицу єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Amen. Czytanie послання до Габреяў. Браты, закон мае цень будучых дабротаў, але не сам вобраз справаў. Таму адныя і тыя ж ахвяры, якія заўсёды прыносяцца штогод, ніколі не могуць зрабіць дасканалымі тых, хто прыходзіць з імі. Будзьце не перасталі б яны прыносіць ахвяры, калі б і тыя, хто ахвяруе, былі ачышчаны раз і назаўсёды і не ўсведамлялі больш ніякіх грахоў. Але ў гэтых ахвярах штогадовыя напамін пра грахі, бо немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христос прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў, і ўсе спаленняў, і ахвяры за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвячаныя ахвяраю цела Езуса Христа. Гэта Слова Божае. Приходжу, Пане, исполнить Твою волю. Приходжу, Пане, исполнить Твою волю. Я твердо сподяваўся на Пана, и Он схилился надо мною и пачуў мой крик. И поклал мои устны новую песню, спев хвалы нашему Богу. Приходжу, Пане, исполнить Твою волю. Ахвяры и приношения ты не пожадал, але ты открыл мне уши. Усе спаления и ахвяры за грех ты не потребуешь.
Тады сказаў, вось іду. Приходжу, Пане, сповнить Твою волю. Я обвящал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал устав своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Пане, сповнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я у сердце своим. Я обвящал Твою верность и Твое избавление. Я не таил Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Пане, сповнить Твою волю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прославляю Тебя, Отче, пан неба и земли, что таямницы володарства Ты открыл детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоїм, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. хвала Тобі, Пані. У той час прийшли маті Єзуса і брати Ягонія, і стояли звонку, послали покликать Його. Натовп, який сидів каля Його, казав йому: «Вось маті Твоя і брати Твої і сестри Твої на вулиці шукають Тебе». Але він сказав їм у отказ: «Хто маті моя і брати мої?» І, поглядівши на тих, хто сидів около Його, сказав: «Вось маті моя і брати мої, бо хто буде виконувати волю Божую, той мені брат і сестра і маті». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Уміловану Христе Пану, брати і сестри, адносини, які виникають з сімейних вузол, вони з'являються для більшості з нас одною з важних міжособних відносин. Для членів вибраного народу вони мали особливе значення, бо вони підтверджали зв'язок з племінами Ізраїля, і таким чином вони підтверджали свою приналежність до заповіту, заключеним Богом з народом вибраним на горі Сінаї. У гэтым кантэксце і генеалогіі, якія дакументуюць сямейныя адносіны, якія сягаюць далёка ў гісторыю нацыі, сталі вельмі важнымі для іх. Для слухачоў Езуса словы сённяшняга Евангелля маглі, напэўна, прагучаць дзіўна і нават вельмі правакацыйна. Для таго, каб, скажем так, мець такую смеласць і смела так казаць, безумоўна, трэба было мець дачыненне да гэтых сямейных вузаў, каб быць праўдзівым,
каб выкарыстоўваць не толькі іх асабіста, але і таксама мець прыналежнасць. Сёння евангеліст Марк у завяршаючым фрагменце сваёй Євангелії звяртае нашу увагу на словы «Вось маці твая і браты мае». Езус запрашае слухачоў і таксама сёння нас, каб мы будавалі новую сям'ю, у якой арыенцірам будзе ён сам, і таксама, каб кожны з нас у сваім жыцці выконваў волю Бога. Каб гэта было асновай узаемнага жыцця. Сямейныя адносіны для Езуса, яны былі, скажем так, не на першым поглядзе, не асноўнай мэтаю вузай крыві, але прыналежнасці да самога Бога. Маці нам Божую і, безумоўна, за брата Езуса, каб мы ўжо, скажем так, адарваліся ад гэтых старажытных, ад гэтага старога тэстамента, і каб мы жылі ў новым запавеце, каб мы ўсё ж такі чынілі ўсё на хвалу Божую, каб усе нашыя дзеянні, думкі, жаданні, яны толькі прычыняліся да хвалы Божай і таксама да ўмацавання нашай веры і даверу Богу. Да Бога, які хоча, каб усе людзі дайшлі да пазнання праўды і дасягнулі збаўлення, праз заступніцтва святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара Касцёла, узнясём нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб абвяшчаў свету Евангелія Хрыста і вёў людзей да пазнання Бога. Цябе просім. Хай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Бог умацоўваў яго сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за каталіцкія універсітэты і духоўныя семінарыі, каб іх выхаванцы набывалі не толькі веды, але і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за казнадзеяў, катэхетаў і катэхетак, каб праз заступніцтва святога Тамаша Аквінскага яны вялі сваіх выхаванцаў да большага пазнання Бога і яго праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў гэтай святой імшы за ўсіх памерлых, якіх мы вылічылі падчас гэтай імшы складковай, а таксама за ўсіх тых, якіх імёны мы носім у нашых сэрцах, каб Пан Бог адарыў іх жыццём вечным у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб прынятае з вераю Божае Слова кіравала нашымі учынкамі і паводзінамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, Ты ніколі не адмаўляеш у сваёй апецы тым, каго умацоўваеш у сваёй любові. Выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Тамаша з Аквіну няспынна дапамагай нам. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Да наших сердцаў, што заснули, сёння б'е звон, каб мы очнулись, бо час настаў, дзіця на свет прыходзіць.
блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Маленькі ў яслях ціха спіць, маленькі побач з прачыстай маці. Неба блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Боже наш Отче, няхай будзе Табе мілою ахвяру, якую мы з радасцю складаем на ўспамін святого Тамаша Квінскага. Верны яго навуцы мы Табе цалкам прысвячаем саміх сябе і з усячнасцю Цябе праслаўляем праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Отче, всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, мы з радасцю даем пашану святому Тамашу з Аквіну, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас сваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный Той, які ідзе ў імя Божае. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учини нас згодными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто Твоєї ласки одійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими ми хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятуючи збавленные заповеди Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні нашыя, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збаўцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим, Передайте ближнему знак супокою. супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, я
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Дева святая, Сына колыхала, в счастье безмерным тихенько спевала. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко, люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Анёлы Божи радостно спевают, песней пригожей дитятка витают. Люли, люли, ляй, спи, небесный дедич, люли, люли, ляй, славный королевич. Земля и небо Бога прославляйте, радостью людям сердце наполняйте. Люли, люли, ляй, звался наш чаканый. Люли, люли, ляй, для нас Богом даний. Люли, люли, ляй, звался наш чаканий. Люли, люли, ляй, для нас Богом даний. Молимся. Пане Єсу Христе, за сапраўдны хлеб жыцця нас боскі настаўнік, учыні, каб мы навучаныя Тваім словам і умацаваныя Тваім целам, па прыкладу святого Тамаша Квінскага шукалі Тваёй праўды і сведчылі пра яе справамі братняй любові. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звестувал Панні Марії і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.